Не забываюць даглядаць за дрэвамі і высаджваць новыя расліны. Пятуніі, тагетысы, бягоніі, хларафітумы. Напрыклад, сёння квітнеючы Гомель сіламі валанцёраў папоўніўся яшчэ 7000 кветак. Адны капаюць, іншыя саджаюць. Мерапрыемства стала часткай маштабнай кампаніі, прымеркаванай да года добраўпарадкавання ў Рэспубліцы Беларусь. Так как у нас год благоустройства сейчас, наша школа активно участвует в эко-акциях уже на протяжении более 10 лет. У нас есть парк, он имеет статус садово-паркового ансамбля Республики Беларусь, исторический все-таки сохранился со времен 17 века, когда был заложен. Мы всегда устраиваем экологические субботники. Ты это садил, вот ты проходишь, я вот это дерево садил, оно живет, растет, и я буду это показывать своим внукам и буду их приурочивать тоже к этому всему. Это очень радостно на самом деле. У канцэпцыі валанцёрскага інтэнсіву былі прапанаваны новыя экапраекты. Адзін з іх — школьны цэнтр устойлівага развіцця. Ён прадугледжвае арганізацыю на тэрыторыі школы цяпліцы, у якой бы размясціўся кантэйнер для збору адходаў расліннага паходжання. У выніку кампаставання ўдалося б атрымаць выдатнае ўгнаенне для будучых раслін. Ранее были проведены мероприятия по целям устойчивого развития в Беларуси. То есть мы были ознакомлены со всеми целями устойчивого развития, их всего 17. И также было принято, что мы возьмем еще идею с экологией. И все это совместили между собой. Наш проект будет реализовываться в сентябре. В проекте могут принять участие как школьники школ, миротворцы, БРСМ, учителя и администрация. На дадзены момант у гомельскім БРСМ ажыццяўляюць сваю дзейнасць 328 валанцёрскіх атрадаў агульным складам каля 6 тысяч чалавек. Усе яны дапамагаюць зрабіць свет крышачку лепшым і дабрэйшым.